А чып? Вы ведаеце пра чып? Які чып? Ён у сховішчы, напэўна, частка такой жа машыны, як і вы. Працэсар першага тэрмінатара. Сукіны дзеці, так і ведала! Яны прасілі нас не задаваць лішніх пытанняў. Луслівыя змеіныя вылупкі. Страшная штука, але на дзіва прасунутая. Толькі яна не працавала. Але гэта дало нам падставу для разваг, новых ідэй, якіх ніхто ніколі... Уся моя праца будавалася на ёй. Яе трэба знішчыць. Так, Можаш правесці нас міма аховы? думаю, змагу. Калі? Цяпер? Вітаю. Карл, так? У госці прыехалі сябры, я... Здоров. Хацеў паказаць ім тут усё, правесці экскурсію. Містер Дайсон, вы самі ведаеце правілы, якія тычацца наведванняў. Патрэбны пісьмовы дазвол і... Я не ведаю, колькі яшчэ магу прытрымаць яго. Назад! Усе назад!